Усіх вітаю, шаноўнае спадарства. Гэта падкаст «Утульны горад», а мяне завуць Даша, і перад пачаткам я хачу зрабіць важны дысклеймер. У гэтым выпуску я з наркаактывістам спадаром Міхасём буду размаўляць пра псіхаактыўныя рэчывы, то, як яны распаўсюджваюцца ў нашых гарадах і як на жыццё ў гэтых самых гарадах уплываюць. І, канешне же, мы не прапагандуем спажыванне чагокольвек, распаўсюд чагокольвек і парушэнне заканадаўства ў краіне, дзе вы жывіце. Пры гэтым, у гэтым выпуску вы не пачуеце традыцыйныя шматлікія напаміны пра тое, што наркотыкі зло і забароненыя рэчывы забіваюць. Я ўпэўнена, што мы гэта ўсё добра засвоілі яшчэ са школьных год, і ў гэтым выпуску мне хочацца разабрацца аб'ектыўна, без эмацыйнай афарбоўкі, без штампаў і без лозунгаў, усё забараніць, усіх пасадзіць, на гэтым тэму закрылі. Калі для кагосьці гэта трыгерная тэма, калі ласка, трыгер-ворнінг псіхаактыўныя рэчывы, а ўсім астатнім прыемнага праслухоўвання. Мяне зовут Міхась, займаюся пытаннямі наркапалітыкі ў вольны час, праграмаваннем, правамі жывёл. Наркапаліткай займаюся з 2017 года. А давай патлумачым нашым слухачам і слухачкам, што такое ўвогуле наркапалітыка. Гэта любыя правілы, которые дзейнічаюць на пэўнай тэрыторыі ў дачыненні да стасункаў паміж людзьмі і псіхаактыўнымі рэчывамі. То есть, напрыклад, правілы універсітэта кажуць, што нельга спажываць штосьці на тэрыторыі універсітэта, можна сказаць, што это наркапалітыка гэтага універсітэта. У межах дзяржавы гэта крымінальны кодекс і адміністратыўны кодекс і всякія іншыя законы. Ты, наколькі я разумею, зараз жывеш не ў Беларусі, правда? Так, я зараз жыву ў Польшы. Вось ты, калі пераехаў, цябе было адчуванне, што падыходы моцна змяняюцца ў гэтым актывісцкім напрамку, таму што моцна адрозніваецца заканадаўства. Так, я бачу, як тут працуе арганізацыя СІН, напрыклад, которая, в прынцыпе, займаецца некаторымі рэчамі тымі же, што і Легалайз Беларусь, але нашмат больш вольна, адкрыта, нічога не баючыся, яны праводзяць лекцыі, зніжаюць рызыкі для спажыўцоў на фестывалях, у клубах. Ну, лекцыі я разумею, што такое зніжэнне рызыкі, што гэта? Рызыкі пры спажыванні – гэта все тое, што можа нашкодзіць пры спажыванні любых сродкаў псіхаактыўных. Напрыклад, піць ваду пасля таго, як ты выпіў алкаголя перад сном, напрыклад, ці ўвогуле. Гэта практыка зніжэння рызыкаў ад алкаголя або зніжэння шкоды, часцей кажуць. А правядзі яшчэ пару прыкладаў, таму што мне падаецца, што ўсё ж такі наркаактывісты займаюцца не тым, што прапануюць людзям папіць вады пасля п'янкі. Ты не паверыш, але ў Польшы гэтым таксама наркаактывісты займаюцца. Но ў Беларусі так. У Беларусі фокус на іншым. У нас за кошт вельмі жорсткай наркапалітыкі, канкрэтна мы займаліся і працягваем онлайн займацца адвакацыяй як бы па гэтай тэме. То есть топім фактычна за больш гуманную наркапалітыку. Вось глядзі, я у беларускіх гарадах часта бачыла ўсякую сацыяльную рэкламу, кшталту вялізны банер, і там, значыць, вось гэтае вялізнае слова наркотыкі вялікімі літарамі, і там нешта кшталту наркотыкі зло. Наркотыкі забіваюць. І вось само слова наркотыкі, наколькі я ведаю, мае знаёмыя псіхаактывісты, псіхаактывісткі і наркаактывісткі гэты тэрмін не вельмі любяць, і яны кажуць, што наркотыкамі можна называць толькі некаторыя рэчывы, а некаторыя нельга. Як ты да гэтага ставішся ўвогуле? Са словамі блытаніна часта адбываецца, таму што слова наркотыкі значыць вельмі розна ў розных мовах, у розных кантэкстах. Ёсць юрыдычны панятак наркотыкаў у беларускім заканадаўстве, ёсць такі размоўны варыянт. Ты сказала псіхаактывісты і наркаактывісты і актывісткі. Мы называем сябе наркаактывістамі, хаця самі, в прынцыпе, выступаем супраць слова наркотыкі. Просто таму, што это зручная прыстаўка, такая зразумелая. А псіхаактывістамі і актывісткамі, наколькі я ведаю, называюць сябе людзі, которые змагаюцца за правы людзей з псіхалагічнымі разладамі. З псіхічнымі разладамі, і мы пра гэта ўжо казалі ў адным з выпускаў, што паколькі ва ўсіх краінах, акрамя краін пастсавецкай прасторы умоўнай, напрыклад, нарказалежнасць там ці алкагольная залежнасць ці залежнасць ад нейкіх псіхаактыўных рэчываў іх адносіць да псіхічных разладаў, то бок, такой навукі наркалогіі няма як бы. Акрамя таго, людзі, у якіх ёсць, напрыклад, залежнасць ад алкаголю, у іх даволі часта ёсць там дэпрэсія, яшчэ нейкія разлады. І таму гэта звязана, і таму менавіта я са сваімі сябрамі-сяброўкамі, псіхаактывісткамі таксама абмяркоўвала гэтае пытанне. Яны таксама часцей за ўсё ўжываюць менавіта тэрмін псіхаактыўныя рэчывы. Вот калі казаць пра то, што за мяжой выкарыстоўваецца, то вось амерыканскі наркакантроль, напрыклад, ён піша на сваім сайце, што наркотикс у англійскай мове гэта толькі апіёіды.
Увогуле са старажытнасці гэты корань пайшоў са старажытнай Грэцыі, здаецца. Першапачаткова азначаў, што сродкі, которые зніжаюць боль, прыводзяць там да сну ці ступара. Ну, а ў нашай мове гэта на афіцыйным узроўні гэта значыць любыя забароненыя псіхаактыўныя сродкі. Мы таксама стараемся ўжываць слова псіхаактыўныя сродкі. Гэта любыя рэчывы і іншыя сродкі, якія дзейнічаюць на цэнтральную нервовую сістэму і мяняюць псіхічнае самаадчуванне чалавека. І яшчэ часта кажуць кантраляваныя рэчывы, зварот якіх забаронены ці абмежаваны дзяржавай. Ты ведаеш, мне, напэўна, больш падабаецца тэрмін кантраляваныя рэчывы, таму што у мяне, напрыклад, псіхаактыўныя рэчывы асацыююцца, не ведаю, з энергетыкамі якімі-небудзь, з кафеінам. То бок гэта ж таксама псіхаактыўнае рэчыва, але ў кантэксце там фармавання залежнасці, лекавання ад гэтай залежнасці, пратаколаў лекавання ад гэтай залежнасці, пэўнай палітыкі. Усё ж такі мы маем на ўвазе не кафеін, а іншыя рэчывы. Ну, пад псіхаактыўнымі сродкамі мы маем на ўвазе і кафеін. Кафеін – гэта даволі выражаны стымулятар, ад якога развіваецца залежнасць. Многія людзі не ўяўляюць сваю раніцу без кавы. Это цалкам залежнасць. Не настолькі моцная, калі чалавек 24/7 шукае сродак, ад чаго ў яго залежыцца, але тым не менш, у некаторай ступені. Нічога дрэннага пад гэтым не маю на ўвазе, калі чалавеку так камфортна, калі ласка. Мне падаецца, ні ў адной краіне свету распаўсюд кафеіна не рэгламентуецца, нідзе яго не выдаюць па рэцэпце, нікога не саджаюць за краты за тое, што ён ці яна распаўсюджваюць гэты самы кафеін. Ну, не згаджуся. Часткова ёсць такое. У Беларусі, па-мойму, энергетыкі кафеінавыя прадаюць толькі пасля 18. У Польшы дакладна таксама. Но это не чысты кафеін. Кафеін у выглядзе кавы можна купіць да 18. Тым не менш, гэта ўжо некаторая форма кантролю. То бок атрымліваецца, ў некаторай ступені вось тыя самыя рэчывы, так, з якімі ў нас асацыююцца залежнасці, вялікія тэрміны ў турме і ўсё астатняе, гэта у тым ліку такая сацыяльная рэч, наколькі я разумею. Пра некаторыя рэчывы грамадства вырашыла, што вось яны шкодныя, іх трэба абмежаваць, кантраляваць і так далей, пра некаторыя не, і ў розных грамадствах больш за тое па-рознаму. Да, часткова так, гэта сацыяльная рэч, але ўжо даўно гэта не зусім сацыяльная рэч, а гэта вырашаюць заканадаўцы, которые вырашаюць дадаць нейкае рэчыва ў спіс кантраляваных ці не дадаць. Пасля дадання яно становіцца, приабрытае гэтую стыгму. Гэты спіс кантраляваных рэчываў вельмі вялікі. У ім абсалютна розныя рэчывы, розныя сілы, рознага механізму дзеяння, з рознымі эфектамі, якія выклікаюць залежнасць, не выклікаюць залежнасць, шкодзяць арганізму, не шкодзяць. Прынцып нейкі дакладны ў гэтым вельмі цяжка ўбачыць. Па сутнасці, яны стараюцца туды дадаць все, чым можна глуздануцца, ад чаго можна злавіць прыход. Слухай, ну можна і клею нанюхацца, але пра гэта чамусьці гаворка не ідзе, каб клей па рэцэптах прадаваць. Да, па рэцэптах не ідзе, але толуол, тое рэчыва, якое выклікала прыход ад клею, яго зараз выключылі са складу клею, каб людзі не нюхалі збольшага, і перасталі пісаць у складзе, што ён уваходзіць. Ну і ўвогуле перасталі пісаць, што ўваходзіць канкрэтна якія субстанцыі ў склад клею, каб людзі не ведалі, які клей купіць, каб кайфануць. Цікава, гэта толькі ў Беларусі ці ва ўсіх краінах свету зараз так? Ну, за все краіны цяжка сказаць, но ў Беларусі дакладна. Зноў жа, да чаго я кажу пра гэтыя рэцэпты, тут апынуўшыся ў эміграцыі, мы ўсе сутыкнуліся з тым, што, напрыклад, нейкія псіхатропныя прэпараты, антыдэпрэсанты тыя ж, у Сакартвэла ўсе купляюць вольна без рэцэпту, у Беларусі, у Літве, у Польшчы, дзе заўгодна ў Еўропе гэта немагчыма, ты мусіш мець рэцэпт ад псіхіятра, недзе можна набыць па беларускім рэцэпце, недзе нельга набыць па беларускім рэцэпце. Антыбіётыкі элементарныя, якія ў Беларусі прадаюцца свабодна, тут на ўсе гэтыя антыбіётыкі патрэбныя рэцэпты, і ты разумееш, што ў гэтым няма логікі ў сэнсе там навуковага абгрунтавання нейкага. Гэта проста, а ў гэтай краіне так вырашылі, а ў іншай краіне вось гэтак вырашылі. Гэты панятак псіхаактыўнасці і кантраляванасці, ён вельмі плаваючы. Гэта цяжка вырашыць, нават калі сабраць там самых разумных людзей і даць ім шмат часу. Некаторыя рэчывы могуць псіхаактыўнымі рабіцца толькі ў пэўным настроі. Ці толькі для пэўных людзей, а для іншых не. Іх псіхаактыўнасць залежыць ад спосабу ўвядзення ці ад колькасці. Напрыклад, фенабарбітал, такі сродак седатыўны, ён прадаецца ў Беларусі без рэцэпта, змешаны са спіртам пад назвай карвалол. Хаця ён выклікае залежнасць і моцны псіхаактыўны сродак, якім можна перадазавацца.
У мяне ў школе намесніца дырэктара ўсю дарогу карвалол піла, толькі панервавалася і адразу за карвалол хапалася. І гэты чалавек будзе нам яшчэ лекцыі чытаць пра тое, як спайсы нельга распаўсюджваць. Вось, дарэчы, наконт распаўсюду спайсаў і ўсякіх аналагічных штук. Перыядычна ў СМІ беларускіх мы бачым навіны пра тое, як які-небудзь умоўны гродзенскі школьнік патрапіў за краты на 8, 10, 15 год зняволення за то, што ён раскладваў закладкі ў парку. У мяне спачатку ўзнікае пытанне, а адкуль у гэтага 17гадовага хлопчыка ўвогуле ўзяліся гэтыя закладкі, якія ён пайшоў раскладаць. Як гэтыя самыя рэчывы ўвогуле ў беларускія гарады трапляюць, каб школьнікі потым маглі іх раскладаць? Ну, трапляюць двумя шляхамі. Або вырабляюцца ў Беларусі, або прывозяцца. Субстанцыі, якія лёгка сінтэзоўваць, звычайна вырабляюцца на месцы. Гэта мефедрон, амфетамін, альфа-ПВП, іншыя некаторыя. Для іх не так цяжка дастаць прекурсары, зварыць у гаражы і прадаць. Таксама то, што можна вырасціць, тыпу каноплі ці псілцыбінавыя грыбы, іх таксама звычайна расцяць, гэта прасцей. Ты проста дастаў споры ці семкі. А то, што складана сінтэзоўваць, імпартуецца. Напрыклад, МДМА збольшага вырабляецца ў Нідерландах і імпартуецца ва ўсе іншыя краіны. Для гераіну, напрыклад, патрэбны опіумны мак. Ну, гераін не цяжка зрабіць таксама, але патрэбны сыравіна, патрэбны опіумны мак, які ў нас і не расце нармальна. І міліцыя з ім змагаецца кожную восень. У маку змяшчаецца марфін і іншыя апіёіды, кадэін, напрыклад, і з якіх можна сінтэзаваць гераін. То есть гераін — это паўсінтэтычнае рэчыва такое. Але гэта робіцца з маку снатворнага, а з макаў, которые растуць у Беларусі, ну, можна штосьці там зрабіць, но оно такое просто лёгкі санлівы эфект аказвае, і всё. Наколькі я разумею, гераін і падобныя наркотыкі — гэта больш штосьці з серыялаў пра 90-е. Зараз, наколькі я штосьці ў чымсьці разумею, няма такога, каб маладыя людзі усе унутрывенна спажывалі гераін. Гэта такая немасавая з'ява. Так, мне здаецца, што ў 90-е было реальна цяжкае жыццё, і людзі збегалі ў іншую, ну, не ў іншую рэальнасць, а пад апіёідамі ты как бы ўвогуле просто збегаеш у нікуды. Не ў нейкую там галюцынацыю прыгожую, а ты просто, ну, спіш салодка. Зараз людзі, в прынцыпе, не хочуць збегаць з жыцця, ім падабаецца жыць збольшага, і яны хочуць, наадварот, актыўней жыць. І таму яны выбіраюць стымулятары эйфарэтыкі, то есть мефедрон, альфа-ПВП, метамфетамін. У Расіі падпольных лабараторый вельмі шмат, і ў Беларусі троху ёсць. Перыядычна навіны з'яўляюцца, што іх накрываюць. Паколькі паміж Беларусю і Расіяй нармальнай мяжы няма паўнавартай, то і яго возяць пастаянна. Была такая папулярная даркнет-пляцоўка Гідра. Яна дзейнічала ў Расіі, ў Беларусі, все на яе куплялі збольшага. Пасля яе закрыцця ўзнікла шмат новых, з дзясятак. Ну, яны ўзніклі ў Расіі, і, в прынцыпе, збольшага і ў Беларусі таксама тыя ж самыя пляцоўкі. У такіх вот маштабных працэсах Беларусь выступае прыкладна як, ну, рэгіён Расіі. Ну, конечно, ёсць і людзі, которые там трошкі для сябе вырошчваюць нешта і для сяброў, і все, і не адсвечваюць. Такія і ў навіны амаль не трапляюць. Я табе магу прывесці такі прыклад. На маёй малой радзіме быў адзін вясёлы хлопчык, у нашай школе вучыўся на некалькі год старэйшы. І ў яго была свая плантацыя, назовем гэта так. Прычым не ў доме, дзе ён жыў, а ў нейкім іншым доме. Там просто быў нічыйны падвал. І там наш герой весела вырошчваў усякія цікавыя расліны. Потым ён гэтыя расліны высушваў, раздаваў сябрам і сяброўкам, і яны ішлі на дыскатэку весела бавіць час. Потым гэта ўсё мерапрыемства набыла такія маштабы, што ён пачаў ужо за грошы маленькія ці не маленькія гэта ўсё, уласна кажучы, прадаваць. Вось ад гэтага я просто для сябе штосьці спажываю, да я гэта гандлюю і распаўсюджваю ў шырокія масы усяго некалькі крокаў. Ці я памыляюсь? Не валодаю статыстыкай, может быть, і сапраўды так часта адбываецца, можа быць. Но калі так, то, канешне, гэта не прадумана, калі сябры, знаёмыя ведаюць, што ты вырошчваеш нешта, і потым пераходзіць на вялікія аб'ёмы, гэта вельмі рызыкоўна, цябе здадуць хутка. Дысклеймер, мы тут не даем інструкцыі, як правільна вырошчваць рэчывы, тут наадварот проста гаворка вядзецца пра тое, як гэта звычайна адбываецца. То бок, ну, людзі, якія гэтым займаюцца прафесійна, яны нікому не расказваюць. Я так разумею, што сваім досведам дзеляцца якраз такі аматары і аматаркі. Мне, дарэчы, аднойчы патрапіўся падкаст, у якога было вельмі дзіўнае апісанне. Мы канал пра сучаснае расценеводства, і я падумала, ну класна, зараз, напэўна, яны раскажуць пра тое, як фіялкі вырошчваць. І я пачала слухаць, і я зразумела, што гэта падкаст пра тое, як вырошчваць усякія забароненыя рэчывы. Але, ну, гэта сапраўды нейкае аматарства, таму што гэтыя людзі нічога не прасоўвалі. У іх не было там спасылак на нейкія тэлеграм-боты, дзе гэта ўсё можна
можна было б набыць. Ну, то бок атрымліваецца, што ўсё ж такі у нашых гарадах ёсць проста людзі рэальна аматары. Шкода ад тых рэчываў таго, што яны вырашчаны нейкім аматарскім, а не лабараторным спосабам, мне падаецца, меншай не становіцца. Калі казаць пра распаўсюд усялякіх такіх забароненых рэчывах у еўрапейскіх гарадах, то я сутыкнулася ў тым, што ў блаславеннай Варшаве людзі карыстаюцца тэлеграм-ботамі і аплочваюць усё гэта крыптою, ім там дасылаюць фотачку, дзе ляжыць іх закладачка, яны бяруць і забіраюць. А ў Беларусі гэта так жа працуе ці не настолькі усё гэта аўтаматызавана, скажем так. Онлайн-сістэма продажу кантраляваных рэчываў, яна ўвогуле збольшага прыйшла з захаду, з Амерыкі, напэўна, з Сілк-рода, можна сказаць, был такі Darknet Marketplace, але там прадавалася ўсё поштай. Пошта ўнутры ЗША і ўнутры еўразвяза амаль не правяраецца ніяк. Таму даволі бяспечна дасылаць кантраляваныя рэчывы прост поштай. Але сістэма закладак, як у нас, яна з'явілася ў Расіі, популярызавалася ў Расіі менавіта якраз праз жорсткую наркапалітыку. Калі ты не можаш прадаваць з рук у рукі ці поштай, не павінна быць ніякай магчымасці выйсці на дилера у пакупніка. Ужо ад нас гэта сістэма прыйшла і ў Еўропу. І ў Еўропе цяпер суіснуюць 3 сістэмы. Вось паштовая, закладачная такая, в прынцыпе, з рук у рукі таксама прадаюць. Ты ідзёш кудысьці, там, з закаулак і ў кагосьці у масцы працягваеш грошы і забіраеш рэчы. Недавно вот была навіна, што вуліцу ў Варшаве закрылі, дзе такія дилеры стаялі. Гэта вот як ты апісала продажы праз Telegram імгненна, калі ты пераводзіш там валюту і атрымліваеш закладку, да, яна так працуе. І часта гэтыя шопы, дарэчы, рускамоўныя ў многіх гарадах Еўропы, хаця і мясцовых хапае таксама. Але ў Беларусі і ў Расіі гэта аўтаматызавана яшчэ больш. Ну, у Еўропе гэта праз Telegram звычайна працуе ці праз іншыя абароненыя месенджеры. І там шмат не развернешся. Пажадана, каб все твоё вот меню, весь ассортимент тавараў змясціўся ў адзін пост тэлеграмны, который можна пераслаць пакупніку, каб ён выбраў сабе нешта. У Беларусі, ў Расіі працуюць вось гэтыя Darknet пляцоўкі. І там полная онлайн-крама. То есть ты заходзіш, там ёсць пошук па таварах, катэгорыі, раздзелы. У аднаго прадаўца можа быць агромная вітрына з кучай тавараў, з шматлікімі опцыямі дастаўкі рознай. То есть тэхналагічна Беларусі і Расія, яны якраз наперадзе Еўропы. Вось яны, куды ўсе славутыя беларускія айцішнікі, айцішніцы накіроўваюць сваю бурлівую энергію. Ну, насамрэч, я падумала, што тое, што ты апісаў, гэта вельмі падобнае на куфар, такі наркуфар. О, наркуфар. Можна так. У галаве пакуль што не укладаецца, таму што шмат стэрэатыпаў пра тое, што гэта якія-небудзь, праўда, цёмныя закаулкі ў нейкіх дэпрэсіўных раёнах, недзе там за гаражамі, хтосьці камусьці штосьці перадае. А атрымліваецца, што ў якім-небудзь горадзе Гродна, у якім-небудзь калужскім парку можа пад якім-небудзь каменем проста ляжаць пакетик, хочаш з гераінам, хочаш з амфетамінам, хочаш з антыдэпрэсантамі, на якія ты чамусьці не выпісаў рэцэпту псіхіятра. Ну, толькі што гераін не так распаўсюджаны на гэтых пляцоўках і іншыя апіёіды. Ну, таму што попыт маленькі. А яны і больш дарагія, наколькі я разумею. Ну, у параўнанні з мефедроном, так, і больш дарагія. Канешне, тут жа адна лагістыка чаго каштуе. Усё па законах рынку абсалютна. Так, менавіта. Кожнае звено ў ланцугу лагістычным дадае і цану, і прымесі, дамешкі можа дадаваць. Якраз пра гэтыя закладкі я сказала, што гэта можа быць пад каменем у парку. Мне адна аматарка паспажываць усякае забароненае расказвала нават вясёлую гісторыю, як ёй прыйшла фатаграфія, закладка ляжыць пад каменем недзе на беразе ракі. Яна туды пайшла, і тут мусіла быць гісторыя пра тое, што закладка ўплыла. Не, насамрэч не. Яна проста туды прыйшла, а там рыбакі. Яна, значыць, стаіць, чакае, а яны не сыходзяць, яны толькі што прыйшлі. Яна разумее, пакуль яны гэтую рыбу не вылавяць, яны нікуды не сыйдуць, а ёй ўжо вельмі трэба ўжыць. Яна да іх падыходзіць і кажа: «Мужчыны, я тут згубіла Bluetooth-навучнік. Вы не супраць, калі я тут у вас это пашукаю?» Яна такі: так, канешне, можа вам дапамагчы? Яна: не, я сама спраўлюся. Ну, крацей, яна знайшла той камень, дастала закладку, незаўважна, як фокуснік з капелюша дастала з кішэні Bluetooth-навучнікі, такая: а, вось жа ён. І дзякуй за дапамогу, шаноўныя. Па-першае, у мяне пытанне: колькі ты ведаеш такіх гісторый вясёлых і розных? А па-другое, акрамя каменя на беразе ракі, дзе яшчэ гэтыя самыя закладкі можна раптам спаткаць? Я
такіх гісторый шмат чытаў у водгуках. Вот менавіта на гэтых пляцоўках у дракнеце чалавек прыходзіць на месца закладкі, а там хто-нибудь ёсць, какая-нибудь бабулька с акна глядзіць першага паверха, которая на пенсіі сидзіць і нікуды не збіраецца сыходзіць, она збіраецца весь дзень глядзець. У горадзе самай якаснай такой элітнай закладкай лічыцца на магніце. Кладецца маленькі магніт у закладку, замотваецца ізастужкай і прымацоўваецца да якіх-нибудь там сметніц, парэнчаў, падваконняў, сцёкавых трубаў. І такія закладкі можна часам шукаць выпадкова, калі там паправодзіць рукамі па розных падваконнях. Фасунак можа проста так ляжаць на зямлі, але ніхто яго не возьме, таму што ён замаскаваны будзе. Пад камень, напрыклад, самы папулярны такі. Ці пад нейкае смецце, пад пачку цыгарэт, ці бутэльку. Каменні робяцца штучныя, то есть закладка аблепліваецца там гіпсам, напрыклад, фарбуецца пад камень, ці абвальваецца ў пяску і кладзецца ў траву. І все, і ніхто, акрамя пакупніка, не ведае, што гэта закладка. І трэці від закладак — гэта прыкоп. У ідэале замотваецца твой зіплок з рэчывам у яскравую застужку, каб ты яго ў чорнай зямлі ўбачыў, капаючыся, і закапваецца у парку там ці ў клумбе. Напрыклад, аптовыя клады, яны амаль заўсёды такімі прыкопамі распаўсюджваюцца за горадам, у лесе. Дзеля бяспекі гэта робіцца, таму што асабліва ў Расіі гэта актуальна, таму што там маленькія колькасці рэчываў дэкрыміналізаваныя. Калі тебе возьмуць там з грамам канабісу, ты атрымаеш адміністратыўку толькі. А калі з кілаграмам, то паедзеш надоўга. А ў Беларусі як з гэтым справа, дарэчы? У Беларусі за любую колькасць это будзе крымінальны пераслед, але ў апошнія гады ўжо з невялікімі колькасцямі, асабліва першы раз, хутчэй за ўсё ты за краты не паедзеш. Атрымаеш крыміналку, ты атрымаеш там нейкі год умоўна ці 2 гады умоўна, і хатнюю хімію. Такое. Я, напрыклад, ведаю гісторыю дзяўчыны, якая курыла канабіс. Яна зрабіла касячок, сунула яго ў кішэню, потым яна яго выкурыла, але там нейкія пыл проста ад гэтага канабісу застаўся ў яе ў кішэні. Потым, калі хтосьці данёс, што яна рэгулярна спажывае, да яе прыйшлі з вопшыкам, і быццам бы сабака знайшла гэтую куртку, зрабілі аналіз, і вось праз гэтыя, не ведаю, сарынкі проста, яна таксама атрымала хатнюю хімію. Гэта сапраўдная гісторыя, ці чалавек, які мне яе пераказваў, усё ж такі перабольшыў? Абсалютна сапраўдная, класічная гісторыя. За пыл у кішэні. Это нават выраз такі ўжо ў Беларусі ходзіць, што садзяць за пыл у кішэні. Вот тут дзяўчыну не пасадзілі, хатнюю хімію атрымала, пашанцавала, але раней садзілі і за пыл у кішэні. Могуць навесіць сумеснае спажыванне, калі ты з кім-небудзь паліў, могуць навесіць, што ты перадавал касяк з рук у рукі, значыць збывал, значыць это ўжо 328 частка 3. Артыкул 328 Крымінальнага кодексу Рэспублікі Беларусь — гэта незаконны абарот наркатычных сродкаў, псіхатропных рэчываў, іх прекурсараў і аналагаў. Частка 3 кажа пра тое, што калі гэтыя самыя наркатычныя сродкі распаўсюджваліся групай асобаў або должнаснымі асобамі, або былі выкарыстаныя іх тыя службовыя паўнамоцтвы, або гэтыя людзі раней былі асуджаныя па наркатычных артыкулах і так далей, то пакаранне для іх мусіць быць больш жорсткім, а канкрэтна гэта пазбаўленне волі на срок ад 8 до 15 год са штрафам ці без яго. Дарэчы, наконт закладак успомніў яшчэ такую тыповую сітуацыю, калі кладмен так званы леніцца і закопвае шмат закладак у адным месцы ў лесапарку. І туды натоўпамі ходзяць спажыўцы за сваімі рэчывамі. І мясцовыя жыхары пачынаюць скардзіцца, там пачынаюць дзежурыць міліцыя побач. Людзі прыходзяць туды і могуць сустрэць іншых людзей, которые прыйшлі капацца, і могуць там дапамагчы адно аднаму знайсці закладкі, ці наадварот там как-то пабіцца паміж сабой, калі агрэсія пачнецца. Карацей, па-рознаму бывае. Я яшчэ думаю пра людзей, якія любяць паехаць у якую-небудзь благословенную краіну, дзе канабіс легалізаваны ці дэкрыміналізаваны, прынамсі. У мяне шмат знаёмых у Тбілісі, якія радуюцца таму, што у Сакартвэла дэкрыміналізавана спажыванне канабіоідаў. Стандартная гісторыя кшталту трэба ператрахнуць, перамыць па 200 раз усе торбы, усе кішэні, таму што нам вяртацца ў Беларусь. Сапраўды пыл нейкі ад канабісу, ён пахне, што попел, што сам канабіс, і сабакі на мяжы могуць пачуць. Глядзі, яшчэ адзін распаўсюджаны такі стэрэатып, што у нашых гарадах існуе шмат так званых прытонаў, там жыве які-небудзь
чалавек, які спажывае, напрыклад, той же гераін, просто вось такі зноў жа стэрэатыпны образ 90-х, і потым да яго пачынаюць прыходзіць сябры і сяброўкі, і там усё гэта сумесна весела спажываць. Дарэчы, я ведаю, што ў Гродні у старых дамах у цэнтры былі, прынамсі ў маю бытнасць, такія мясціны, дзе сапраўды падавалася б гісторыка-культурная каштоўнасць, стары прыгожы дом, і вось на першым паверсе ёсць кватэра, якую усе суседзі абыходзяць бокам, таму што там якраз такія рэчы адбываюцца. Гэта, зноў жа, мае проста дзіцячыя ўспаміны з нулявых, ці гэта ўсё яшчэ існуе як з'ява? Я не ведаю за всю Беларусь, не скажу, но я не чуў пра існаванне ніякіх прытонаў такіх, пра якія б все ведалі, вот суседзі там і левыя людзі. Таму што зараз такое месца просто доўга не праіснуе. Туды адразу награне міліцыя і атрымае зорачкі. Канешне, людзі ўсё адно збіраюцца спажываць разам, і яны просто збіраюцца перыядычна на кватэрах. Калі гэта выходзіць за кола, то звычайна все заканчваецца крыміналкай. Так што можна сказаць, што прытоны ўжо сышлі. І з вельмі вялікімі тэрмінамі, наколькі я разумею, таму што гэта ўсё будзе трактавацца як распаўсюд. Мала таго, што распаўсюд, ёсць адмысловы артыкул пра прадастаўленне памяшкання пад спажыванне. Цікавая, канешне, у Беларусі наркапалітыка. Мяне здзіўляе колькасць артыкулаў і пунктаў і падпунктаў у іх, якія звязаныя са спажываннем, распаўсюдам і вытворчасцю псіхаактыўных рэчываў. Я памятаю, дарэчы, калі яшчэ вучылася ў школе, да нас аднойчы прыйшоў інспектар па справах непаўнагадовых, з гонарам ён нам распавядаў пра тое, што раней у беларускім заканадаўстве быў прабел пэўны з усякімі гэтымі курыцельнымі смесямі. Якая праблема была? Хімікі сінтэзавалі штосьці новае, у гэтага рэчыва новая формула, і яно, значыць, ужо не ўваходзіць у спіс забароненых рэчываў, як бы чалавека, які ўсё гэта распаўсюджвае, спажывае, нельга прыцягнуць да адказнасці. Але беларускія заканатворцы, яны такія малайцы, што яны ўпісалі ў заканадаўства слова аналагі. Цяпер, у незалежнасці ад таго, якая там канкрэтна формула, гэта ўсё адно лічыцца наркотыкам. Я гэта ўсё да чаго вяду. Акрамя такіх вось лекцый спадару міліцыянтаў, што мы ў дзяцінстве бачылі, дык гэта вось тую самую сацыяльную рэкламу «Скажы наркотыкам не», так? І я насамрэч не ведаю, наколькі яна эфектыўная. Яны сапраўды кагосьці пераконваюць. Ёсць людзі, якіх яны пераконваюць. Так, это, даволі наіўныя людзі, але яны ёсць. Но ў параўнанні там нават з расійскай ці з еўрапейскай это супер наіўная рэклама, супер такая улоп, што называецца. Мы там у кампаніі пастаянна ўспамінаем плакат знакаміты «Драк – это не друг». Праблема з такой рэкламай у тым, што яна непраўдападобная. А то і нават часам проста хлусяць. А эфект ад непраўдападобнай рэкламы роўна адваротны атрымліваецца. Он не проста нейтральны, он адваротны. Чалавек бачыць канапляны ліст з надпісам «Распавядзі, дзе гандлююць смерцю» ці што-нибудь такое, ці наркотыкі забіваюць. І думае, што за крынж? Якая смерць ад канапель, можа быць. І пачынае ставіцца да ўсіх дурманаў легкадумна, думаць, што вся эта прапаганда антынаркатычная – это хлусня, можна нічога не баяцца і спажываць все, што хочаш, не думаючы. Ці ў школе, калі настаўніцы, настаўнікі часта горш разбіраюцца, чым вучні у тэме псіхаактыўных рэчываў. Яны разумеюць, што ім проста тлумяць галаву нейкай лухтой, іх там знаёмых, которые спажываюць, ногі не гніюць, рукі не адваливаюцца, яны все пропускаюць мімо вушэй. Хаця рызыкі, канешне, ёсць і рызыкі сур'ёзныя. У гэтым кантэксце мне ўспамінаецца выстава ў гродзенскім гарадскім доме культуры. Карацей, гэта быў конкурс плакатаў сярод падлеткаў і моладзі. Падлеткі і моладзь малявалі тое, на што яны знайшлі рэферэнс у інтэрнэце, што ім падказалі іхныя педагогі і так далей. І там вялікая колькасць плакатаў была пра вірус імунадэфіцыту чалавека і спажыванне гераіну. І гэта ўсё было неяк так змешана, значыць, вось гэты перакрэслены шпрыц, напрыклад, і напісана штосьці там пра ВІЧ, так? Ці пра СНІД. Мяне гэта так бесіла, таму што гэта такая стыгматызацыя ўсіх людзей, якія спажываюць любыя псіхаактыўныя рэчывы з катэгорыі «ты спажываеш, значыць, ты захварэеш на СНІД», штосьці такое. І пры гэтым людзі, якія з'яўляюцца носьбітамі віруса імунадэфіцыту чалавека, таксама гэта стыгматызуе, як быццам бы, ён спажываў гераіну інтравенна. Зразумела, што гэта ўсё абсалютна адарвана ад рэальнасці, але вось менавіта такія нейкія яркія стэрэатыпы у дзяцей і моладзі чамусьці фармуюцца. Это не то, чтобы адарвана ад рэальнасці, гэта хутчэй рэальнасць уже пройдзеная. Рэальнасць там 90-х гадоў, калі людзі сапраўды там абмельваліся шпрыцамі, з аднаго шпрыца спажывалі і перадавалі ВІЧ. Да, это же не прычына стыгматызоўваць людзей з ВІЧ, якія спажываюць. Я думаю, што гэтыя антынаркатычныя акцыі ў школах, яны больш закліканы задаволіць начальства.
У іх вот ёсць такі вобраз наркотыкаў склаўся ў галаве, шпрыцы і ВІЧ. Адпаведна, вучні задавальняюць гэты вобраз. Мы з табой ўжо казалі пра гэтыя вясёлыя навіны, значыць, затрыманы злосны закладчык-закладчыца. І звычайна гэта людзі там да 25 год. То бок я ніколі не чытала навіну, кшталту чувак 68 раскладваў закладкі. У мяне пытанне, а чаму моладзь у беларускіх гарадах усягваецца ў гэты самы незаконны распаўсюд псіхаактыўных рэчываў? Спачатку хачу адказаць наконт людзей, которым 60-40, а насамрэч яны ёсць, і такія закладчыкі таксама ёсць, хоць іх значна менш. Але сапраўды амаль заўсёды гэта школьнікі ці студэнты, ім патрэбны грошы, а ў іх няма кваліфікацыі моцнай, каб знайсці працу добрааплотную. Яны вядуцца на вось гэтыя заклікі стаць кладменам. Часта гэта людзі мала дасведчаныя за кошт свайго маладога ўзросту і не разбіраюцца моцна ў тым, як там ананімна ў інтэрнэце сядзець, як ананімна рабіць закладкі і не бачаць прычын разбірацца. Яны проста спосабы ідуць. Плюс ёсць крамы немало, для которых гэта спосаб распаўсюду. То есть яны наймаюць недасведчанага чалавека, які распаўсюджвае закладкі, яму праз месяц-два абяцаюць заплаціць, праз месяц-два яго ўжо міліцыя забірае, і яму не трэба плаціць, і яны знаходзяць новага. Конечно, такіх людзей вельмі шкада, яны проста стараюцца зарабіць на жыццё. Я, напрыклад, быў на судзе свайго сябра дзяцінства, который, правда, не школьнік уже быў тады, но малады чалавек, які атрымаў 10 з чымсьці гадоў за закладкі з альфа-ПВП, і на судзе, калі верыць суду, казалі, што ён атрымліваў грошы за гэта проста на сваю картку, зарэгістраваную на сваё імя. Дарэчы, хацеў расказаць пра адзін такі выпадак яшчэ, пра который чытаў на вашым партале Гродно Лайф. Просто мой герой стал чалавек пасля гэтага. Там яго назвалі Міхаіл Архіпаў у артыкуле, но імя не сапраўднае там напісана было. Малады таленавіты хімік быў, марыў стаць медыкам, дапамагаць людзям, захапляўся работамі Алеся Шульгіна, такога псіхафармаколага, гатаваў псіхадэлік ДМТ з аптэчнага трыптафану, атрымаў 10 год калоніі. Ён мой герой, таму што таленавіты хімік і медык, который хацеў дапамагаць людзям. Чалавек з вельмі добрымі намерамі. Ён нікога не падманваў. Так, ён распаўсюджваў там рэчывы, ён сінтэзоўваў для нейкага шопа, но тым не менш ён не сінтэзоўваў нейкае падробленае рэчыва, ні дамешкі не дадаваў. Так што я лічу, што ён ні в чым не вінаваты. Слухай, я не ведаю, дарэчы, як ставіцца да людзей, якія ўсё гэта сінтэзуюць. Гэта з катэгорыі Альфред Нобель стварыў дынаміт, каб горныя пароды разбураць, а ў выніку дынаміт стаў зброяй у Першай сусветнай вайне. Калі гаворка вядзецца пра псіхаактыўныя рэчывы, падаецца, гэта не дынаміт. Ім немагчыма рабіць штосьці карыснае там, каб дарогі будаваць у гарах, разумееш? Таму я, шчыра кажучы, не ведаю, як ставіцца да гэтых хімікаў і хіміц. Я думаю, мне больш прыемныя людзі проста за кошт таго, што ў іх там ёсць спецыяльныя веды і адукацыя ў адрозненне ад якіх-небудзь спадароў міліцыянтаў і міліцыянтак, якія, божа даруй, крышуюць усю гэтую схему і атрымліваюць свой працэнт. Але ўсё адно, я, напрыклад, не магу да іх ставіцца як да людзей, якія таленавітыя, класныя, паважаю. Я не магу з табой згадзіцца, што гэтыя рэчывы не прыносяць карысці. Любы медык, который сочыць за апошнімі даследаваннямі, за прагрэсам, скажа табе, што прыносяць. Вельмі шмат псіхаактыўных рэчываў маюць прымяненне ў медыцыне, і псіхадэлікі, которые Міхаіл Архіпаў сінтэзоўваў, маюць прымяненне. Ён, дарэчы, менавіта з гэтай мэтай і сінтэзоўваў іх. Адна з мэтаў была гэта. Ён хацеў дапамагчы нейкай сваёй роднай там. Не псіхадэлікі таксама, стымулятары, напрыклад, яны дапамагаюць людзям з сіндромам дэфіцыту ўвагі. Седатыўныя рэчывы дапамагаюць людзям з трывожным разладам. І ў адрозненне ад дынаміту псіхаактыўныя рэчывы не шкодзяць іншым людзям. Яны шкодзяць толькі самому спажыўцу, ці спажывачцы, которые самі выбіраюць гэта спажыць. Ты ведаеш, тут мы хутка прыйдзем да таго, што, канешне, ніхто нікога не прымушае, але, як кажуць, там тая ж нарказалежнасць, напрыклад, гэта сямейная хвароба, ад гэтага пачынаюць пакутаваць усе родныя і блізкія. Зноў жа, чалавек, які знаходзіцца ў жорсткай залежнасці і не можа займацца анічым, акрамя як увесь час знаходзіцца ў пошуках гэтага рэчыва, ён ці яна могуць быць больш схільныя да крымінальных злачынстваў. Гэта я так зараз падбіраю выразы, каб з аднаго боку не стыгматызаваць нікога, кшталту ты спажываеш аўтаматычна, значыць, ты злачынца, які шукае каго абрабаваць. Але ўсё яшчэ людзі, якія займаюцца гэтай вытворчасцю падпольна ў лабараторыях, яны ж
разумеюць, што яны гэта робяць не для медыкаў, якія гэта будуць прызначаць сваім пацыенткам, а для людзей, якія на гэта будуць зарабляць вялізныя грошы за кошт залежных людзей. Абсалютна слушнае пытанне, сапраўды залежнасць ўзнікае, но трэба разумець, што яна ўзнікае прыкладна увогуле па статыстыцы ААН ува ўсіх спажыўцоў, которые спажываюць нейкія кантраляваныя рэчывы, праблемы ўзнікаюць дзесьці ў 13% з іх. Праблемы ўключаюць у сябе праблемы са здароўем, залежнасць, але, канешне, тыя, у каго ўзнікаюць залежнасць, это моцная праблема. Яна можа прыводзіць да дрэнных наступстваў і для людзей, которые атачаюць чалавека. З залежнасцю лепш за ўсё, як і з іншымі разладамі арганізма, спраўляюцца дактары. Медыцына можа шмат чым дапамагчы, а міліцыя якраз такі перашкаджае в гэтым плане. Ну вось я тут з табой пагаджуся, гэта тое месца, дзе мы зможам знайсці кансэнсус, мне падаецца, таму што я ведаю, даволі часта людзі баяцца звярнуцца да лекара-лекаркі у тое самае аддзяленне наркалогіі, таму што, паставіць на ўлік, прыйдзе міліцыя, будзе штосьці распытваць, а дзе ўзяў, а з кім спажываў, а што там было. Па-першае, па-другое, сапраўды кваліфікацыя псіхіятраў-нарколагаў, псіхіятрыц-наркалагіц у нашых раённых паліклініках яна выклікае шмат пытанняў даволі часта. То бок, калі я аднойчы на ўласныя вушы пачула, як жанчына-нарколаг крычала на свайго пацыента крыкам. І гэта быў пацыент, які на працы спажыў алкаголь ці штосьці, і яна на яго крычала кшталту: «Ты разумееш, што цябе звольняць, а хто дзяцей тваіх будзе карміць?» То бок абсалютна непрафесійныя паводзіны, абсалютна не мее нічога датычнага да лекавання залежнасці. З іншага боку, напрыклад, у Гродзенскім цэнтры псіхіятрыі і наркалогіі, наколькі я ведаю, даволі шмат файных спецыялістаў, і там даволі файнае аддзяленне рэабілітацыі, якое шмат каму дапамагае. Залежнасць — гэта комплексная з'ява. Напрыклад, моцны эфект аказвае добрая адукацыя, добрая асвета, которая просто папярэджвае з'яўленне залежнасці. Калі бы ў школах не пужалі людзей, што ў іх ногі адваляцца, а распавядалі праўду, і калі бы вучні, которые хочуць нешта спажыць, ці которые бачаць праблемы ў сваіх сяброў, там маглі бы, не баючыся, звяртацца да настаўнікаў ці да псіхолага школьнага, не баючыся, што іх паставяць на ўлік, увогуле адправіць у калонію. Думаю, было б все значна лепш. Такая думка з'явілася, што ў некаторых краінах, калі чалавек дае хабар нейкаму чыноўніку ці чыноўніцы, але потым пра гэта заяўляе, то ён вызваляецца ад крымінальнай адказнасці. І мне падаецца, што можа быць, калі б быў такі пункт у заканадаўстве, што нарказалежны чалавек звяртаецца па дапамогу, то ён мусіць быць пазбаўлены ад адказнасці за тое, што ён там распаўсюджваў, напрыклад. Абсалютна згодны, штосьці можна падумаць, і ёсць падобны закон, аддалена падобны ў гэтым кірунку ў Канадзе. Закон добрага самараніна называецца. Калі ты парушаеш нарказаканадаўства, але з табой побач хтосьці атрымаў перадазаванне, і ты выклікаеш дапамогу гэтаму чалавеку. Гэтым актам ты пазбаўляешся крымінальнай адказнасці. Гэта зроблена для таго, каб людзі выклікалі хуткую, не баяліся, і гэта працуе. Таксама вельмі жудасная гісторыя пра тое, як людзі разам спажывалі, камусьці стала блага і хуткую не выклікаюць, таму што за хуткай жа прыйдзе міліцыя і накрыюць усіх нас, і ўсе мы сядзем. І мне падаецца, што гэта вельмі слушная ідэя. Але давай пакуль што пагаворым пра тое, што існуе ў нашай краіне. Ёсць, напрыклад, такі рух маці 328. Гэта, наколькі я разумею, тыя жанчыны-актывісткі, у якіх дзеці трапілі за краты якраз па гэтых наркатычных артыкулах. Гэта, канешне, вельмі мужныя жанчыны, якія гатовыя на многае дзеля сваіх сыноў. Ця мужнае даволі патрыархальнае слова, можна лепш сказаць, напэўна, моцныя жанчыны, да. Там не толькі мамы, там і жонкі, і нават таты. Гераіні нашага часу, я некаторых ведаю асабіста, якія сутыкнуліся з гэтым вялікім горам і проста не змаглі не пачаць дзейнічаць і нешта рабіць. Ім цяжка нешта прад'явіць публічна, дзяржаве, таму што яны з маральнага пункту гледжання цалкам чыстыя, умоўна так сказаць. Калі разглядаць у кантэксце нашага постсавецкага грамадства, дзе тэма гэтая вся стыгматызавана. Таму што гэта такія сумленныя, працавітыя жанчыны, у которых аднялі сына ці дачку, якія самі не парушалі закон. Хаця некаторыя прадстаўніцы матчынага руху не падтрымліваюць ідэі рэкрэацыйнай легалізацыі псіхаактыўных сродкаў. Я не магу іх у гэтым вінаваціць, яны выраслі ў іншым грамадстве, у іншым асяроддзі наркафобным, і яны заняты сваімі дзецьмі, каб іх вызваліць любым шляхам.
А нагадай, калі ласка, што такое рэкрэацыйная легалізацыя? Гэта легалізацыя для задавальнення, так сказаць. То есть калі прадаюцца псіхаактыўныя сродкі, ну вот як алкаголь, напрыклад, ён легалізаваны рэкрэацыйна, ён прадаецца не па медычных там паказаннях, а проста для задавальнення людзей. Зразумела, а якія рэчывы звычайна становяцца такімі псіхаактыўнымі сродкамі легалізаванымі? Я так разумею, што зноў жа не гераін, які мы тут так шмат абмяркоўваем, і не какаін. Так, гераін, я не памятаю краін, дзе быў легалізаваны рэкрэацыйна. Пра какаін ідуць размовы, па-мойму, у Калумбіі яго хочуць легалізаваць рэкрэацыйна. У Нідерландах таксама вот недавно былі навіны. Але, канешне, звычайна гэта канабіс. Наступныя такія кандыдаты пасля канабісу, легалізацыі это псілацыбінавыя грыбы, і часам некаторыя краіны разглядаюць МДМА яшчэ. Але я ўсё адно хачу сказаць, што нават такія лёгкія сродкі яны таксама могуць выклікаць залежнасць. Канешне, мы ўжо пагадзіліся, што і кафеін можа выклікаць залежнасць, ну але проста каб мы гэта яшчэ раз прагаварылі, каб гэта не гучала так, што гэта зусім як вадзічку піць. Так, канабіс можа выклікаць залежнасць. Спрэчка ідзе псіхалагічную ці фізічную. Фізічную, калі выклікае, то супер-супер рэдка, але лагічную такую звычку моцную можа выклікаць і негатыўна ўплываць на памяць. Ну, добрая навіна ў тым, што калі кінуць паліць, то арганізм аднаўляецца потым. Вось яшчэ наконт гэтай наркапалітыкі, у мяне падчас размовы з табой ўсё ж такі склалася ўражанне, што Беларусь рэпрэсіўная краіна не толькі ў сэнсе там палітычных артыкулаў і ўсяго астатняга, а ў нас яшчэ і гэтая самая наркапалітыка нейкая неадэкватная, што нават у Расіі ўсё як быццам бы больш чалавечна, таму што гэтыя тэрміны за пыл у кішэні, ну гэта проста здзекі, на мой суб'ектыўны погляд, таму што усяляк бывае. Бывае, што гэты самы пыл да цябе патрапіў, таму што ты яго, не ведаю, на ботах прынес з вуліцы. Сапраўды гэта той выпадак, калі сябры маглі курыць, а ты побач стаяла, а ў выніку на тваім падваконні попел застаўся. Ну то бок, ну гэта зусім не чалавечна. А гэтыя дзеці, якія сядзяць па 8 год за тое, што раскладалі нейкія закладкі са спайсамі, ну гэта ў мяне таксама ў галаве не укладаецца, таму што ну і чаго вы даб'ецеся гэтым, што чалавек будзе 8 год таго часу, калі ён ці яна там мусілі сацыялізавацца, вучыцца і так далей, будзе бавіць час у калоніі з людзьмі, якія сядзяць 4-й тэрмін за забойства. Ну, прабачце, мне падаецца, гэта таксама не выйсце. Як ты думаеш, чаму, па-першае, у Беларусі вось аж на такія тэрміны і якія яны насамрэч мусяць быць, якія мусяць быць там пакаранні, абмежаванні, штосьці, каб гэта ўсё было больш гуманна? Канешне, это абсалютна неадэкватныя тэрміны і да спажыўцоў, і да распаўсюднікаў. Ну, я лічу, што дарослыя людзі па добраахвотнай згодзе мусяць мець магчымасць займацца паміж сабой чым заўгодна, ну і ў тым ліку і сумесным спажываннем рэчываў і абменам іх. Але вельмі цяжка сказаць, чаму вот у нас такая моцная рэпрэсіўная наркапалітыка. Напэўна, таму што ва ўладзе людзі, которые вельмі хочуць навязваць іншым, як ім жыць. Шмат якія вязні па артыкулах 327-332, это вот все наркаартыкулы ў крымінальным кодексе. Гэта таксама у нейкім сэнсе палітычныя вязні, таму што ну, наркапалітычныя вязні, так? Вязні наркапалітыкі. Штогод па іх асуджаюць 2-3 тысячы чалавек, з іх каля 1000 адпраўляецца ў калонію, і гэта адбываецца не з 20-го года, а раней. Асабліва жорстка это пачалося ў 15-м годзе, калі прынялі дэкрэт нумар 6, который вот і увёў гэтыя все аналагі. Дарэчы, да сусветнай праваабарончай супольнасці таксама зараз паступова прыходзіць как бы разуменне, што гэта палітычна матываваныя рэпрэсіі, асабліва ў дачыненні да спажыўцоў простых. Amnesty International, такая адна з самых уплывовых сусветных арганізацый у правах чалавека, яна за апошні год выпусціла некалькі рэпортаў па тэме, дзе піша, што наркапалітыка дзяржаў павінна фокусавацца на здароўе людзей і не парушаць правы чалавека. Трэба дэкрыміналізоўваць, то бок выносіць з крымінальнага кодекса пакаранне за захоўванне рэчываў для ўласнага спажытку. І розныя агенцыі ААН таксама даўно заяўляюць пра неабходнасць дэкрыміналізацыі. Дэкрыміналізацыя, яна спрыяе здароўю людзей. Яны там не баяцца выклікаць хуткую, звяртацца па дапамогу і праблемах. Мяне вельмі кранула тое, што ты сказаў пра тое, што ва ўладзе ёсць людзі, якія хочуць навязваць іншым, як жыць. Пры гэтым тыя самыя людзі не тое, каб самі прытрымліваліся здаровага ладу жыцця. Ёсць версія Паўла Спірына, напрыклад, палітвязень зараз сядзіць у Беларусі, который выпусціў там відэа на Ютубе пра то, што спецыяльна такое заканадаўства ввялі, каб больш маладых людзей забраць у калоніі і прымусіць працаваць амаль бясплатна на вытворчасці розных вырабаў і для іх экспарту.
Там у дэпартамента выканання пакаранняў, здаецца, каля 15 прадпрыемстваў ёсць. Ты проста на іх сайце напісана, гэта не сакрэт. Наконт спажывання этанолу, алкаголю. Бачыш, гэта ў нашым грамадстве вельмі падтрымліваецца, нягледзячы на то, што любы нарколаг скажа, што алкаголь это вельмі моцнае псіхаактыўнае рэчыва, якое выклікае шмат праблем у арганізме, залежнасць, псіхозы і гэтак далей. Сацыяльна прынята. Ёсць аптэчныя настойкі, дзе, дарэчы, седатыўныя сродкі разам са спіртам змешаны. Гэтае таннае віно, которое прадаецца, чарніла так называемае. Дзе сапраўднае спажыванне, дзе сапраўдная праблема. Ад алкаголя памірае, па-мойму, 20 000 чалавек у год, у Беларусі толькі. Тут, ведаеш, зноў жа такая гісторыя, і адно недобра, і другое недобра. Пераб'ю, тут трэба разумець, што другое – это проста другое. Не проста там ёсць алкаголь і штосьці другое, тыпу алкаголь. Спіс кантраляваных рэчываў вельмі вялікі, і яны вельмі розныя. Там ёсць рэчывы, которые не выклікаюць залежнасць, не шкодзяць арганізму. І яны все адно там. Зразумела, канешне, тут трэба тады падзяляць не на першае і другое, а на першае, другое, трэцяе, пятае і дзесятае, таму што сапраўды, як мы сказалі, паміж канабісам і гераінам ўсё ж такі пропасць, а ў нас у галовах гэта дагэтуль штосьці з адной катэгорыі, з катэгорыі, божа мой, наркотыкі, за якія ты сядзеш на 10 год. Гэта яшчэ адна праблема са словом наркотыкі, так, што все пад адну гребёнку гребецца. Я б з табой яшчэ хацела паразмаўляць пра краіны і гарады, дзе ўсё выглядае крышку па-іншаму. Напрыклад, мой сябр нядаўна быў у Амстэрдаме, і ён мне распавядаў пра такую з'яву там, як кафешопы. Я такая, кафешопы гэта там, дзе кава прадаецца. Ён такі, не. Аказалася, што там усякія цікавыя рэчы з канабісам. То бок, можна проста набыць канабіс для палення, а можна набыць якія-небудзь кексікі ці шакаладкі, і сапраўды іх весела з'есці так ці з'есці з каваю. Ці бываў ты ў такіх гарадах? Як яны табе, калі ты там раптам бываў? Так, я бываў у Амстэрдаме, назіраў кафешопы, таксама там ёсць смарт-шопы, дзе прадаюцца іншыя псіхаактыўныя сродкі, которые можна легальна прадаваць. Невялікі іх спіс, но можна. Напрыклад, псілцыбін, но сам псілцыбін забаронены ў Нідерландах, але з ім ёсць склероцый. Это такія атлажэнні грыбныя. Яны фармальна не забаронены, таму іх можна прадаваць. Я не заўважыў ніякіх, што там людзі как-то валяюць, неадэкватна сябе паводзяць. Можа, конечно, такое здараецца, но я, калі гуляў па Амстэрдаме, не заўважыў такога на вуліцах. Нідерланды – это краіна з самых нізкім узроўнем злачыннасці ў свеце, пры тым, што вельмі ліберальная наркапалітыка. Я таксама ведаю, што там ёсць пакоі бяспечнага спажывання. Людзі могуць прыйсці са сваімі нават кантраляванымі рэчывамі, там якім-небудзь гераінам умоўным, і спажыць яго ў такім пакоі, дзе будзе доктар, который пракантралюе, што чалавек там не перадазнёцца і так далей, што ён не будзе выкарыстоўваць какие-то брудныя шпрыц, напрыклад, брудны, і не атрымае пашкоджанне арганізма. Гэта таксама вельмі зніжае шкоду спажывання. То бок атрымліваецца, што калі чалавек спажывае той жа самы гераін, да якога я ўсю дарогу вяртаюся, то няхай ён гэта лепей робіць з чыстым шпрыцам пад кантролем і з пэўнай дазоўкай, чым невядома дзе, невядома як, і пасля гэтага ён яшчэ і памрэ, не дай Божа, тут у яго з'яўляецца шанец усё яшчэ жыць і вылечыцца, напрыклад, ад залежнасці, чаму не? Так, адназначна. Прикольно, што мы вяртаемся пастаянна да гераіна, таксама падтрымліваем гэты стэрэатып з 90-х і все яшчэ, хаця зараз большая праблема ў наркалогіі, напрыклад, тым, што людзі прызвычайваюцца да мефедрона, так. Напрыклад, зрабіла такую выснову з нашай сённяшняй размовы, што усе мы тут дарослыя людзі сабраліся, усе мы самі вырашаем, што рабіць з уласным жыццём. У любым выпадку на ўзроўні дзяржавы, як на мой густ, не мусіць быць так, каб шкода ад вашай наркапалітыкі была большай за карысць. Вы хочаце, каб людзі не атрымлівалі залежнасць ад спажывання усялякага, але пры гэтым вы дзесяткі тысяч людзей адпраўляеце за краты, і у выніку яны становяцца дэсацыялізаваныя, маргіналізаваныя. І чым вы зрабілі лепей? Хочу сказаць, што калі вы ці вашы знаёмыя нешта спажываюць, будьце вельмі абачлівыя, шмат чытайце, адукуйцеся па гэтай тэме, ведайце, што вы спажываеце, каб не перадазавацца, каб не атрымаць шкоду арганізму. Адукацыя, асвета, яна сапраўды дапамагае.
Мяне так падмывае сказаць, а лепей і не спажывайце і не пачынайце, але я не буду гэтага казаць, таму што усе дарослыя людзі. На гэтым, я думаю, можна скончыць наш сённяшні выпуск, шаноўнае спадарства. Калі ласка, стаўце лайкі, зорачкі, усе астатнія прыемныя адзнакі. Дзякуй, вялікі спадар Міхась, гэта было вельмі інфарматыўна. Мне ёсць шмат аб чым падумаць пасля гэтага выпуску. Пачуемся. Уважаемые пассажиры, памятайте, вы обязаны оплатить проезд. Набывайте проездные билеты до начала поездки.